Вітаю, шаноўнае гаспадарства, у прамым эфіры 6 ТВ Беларусь. У студыі, як заўсёды, Евген Казакевич. Сёння чацвер, а гэта значыць, з намі на прамой сувязі заснавальнік Белага легіёна Сергей Бульба. Сергей, вітаю, рады бачыць. Прывітанне, узаемна. Ну што ж, я нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, таму калі у вас ёсць пытанні да нашага госця, альбо яны з'явяцца падчас размовы, пішыце іх у чаце пад гэтым відэа, самае цікавае абавязкова агучу. Ну і, канешне, падпіска і лайк, калі для вас гэта бяспечна. Сергей, давайте пачнем з асноўнай нашай тэмы. Лукашэнку запрасілі на саміт міру гэтага ў ЗША, але ён не зможа паляцець, бо паветраная прастора Еўропы для яго закрытая, сказала Эйсмонт. Ну і працоўны графік таксама плотны і ўжо распланаваны. Ну, ці толькі справа ў графіку і закрытай паветранай прасторы, як вы думаете? Ну, вы ж чулі, што это платная версія Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Трамп як паслядоўны, да, вот прывержанец залатого цельца, ён же ж не можа абысці это пытанне. Так што ставілася пытанне пра 5 мільярдаў, ну, а для першага ўзносу, відаць, это самы мільярд папрасілі. То, напэўна, як бы Александр Егорович, ўсё ж такі, ну, вот нейкая частка беларускай крыві то ў ім ёсць, то, напэўна... А Рыжанкоў же ж паляціць замест яго? Рыжанкоў колькі? Паўмільёны тады атрымоўваецца каштуе? Танней же будзе? Не, я думаю, что Рыжанков якраз прилетит и расскажет, что як усё кепска, вот мы за, але ж вот грошей не. Кредита можно, кредит, да. Вы нам выпишите, а мы вот то, что вы нам выделите, мы покладем в ваш фонд. Пожадано без отсотков, да? Не, я насамрэч разумею, что тут некалькі аспектаў. Лукашенко, натуральна, ну, вымярае, наколькі разумна траціць такія грошы, раз. Другое, як бы так, стаць яшчэ адным Мадурам, дзе там Мадуру трымаюць, ён наўрад ці хоча. Таму самому паляцець у Злучаныя Штаты, ну, это такое сабе, ну. Нават калі ёсць верагоднасць 1-2%, што не вернешся і прысядзеш побач з Мадурам, то я думаю, ну, это сур'ёзны аргумент для таго, каб знайсці нагоду, чаму не ляцець. Ну, Рыжанкова, напэўна, Лукашенко не шкада. Яшчэ, ну, а за што Рыжанкова? Рыжанкова-то, ў прынцыпе, асабістай адказнасці ў яго ж няма. Ну, яго толькі калі это патрабаваць в обмен на Лукашенко, але ж, ну, мы ж разумеем, што такое ніколі не будзе таму. А Расія, Сергей, якое месца займае ў гэтым? Расія не ляціць, таму, канешне, Лукашенко... З аднога боку, глядзіце, з аднога боку можна было б, Лукашенко мог бы прадаць Пуціну, што ты типа не паляціш, а давай я злётаю, потым раскажу, што там было. Ну, але ж гэта не спрацавала, таму што Расія зараз вельмі, як бы так, коса паглядвае на ўсе кантакты беларусаў і з Еўропай, і са Злучанымі Штатамі. Яны, як бы так, ну, вот, вельмі насцярожыліся, то ўсё ж такі, што Лукашенко хоча выскізнуць. А Расія, мы з вами разумеем, што яна за часы царавання Лукашэнкі, яна ўклала ў Беларусь, ну, мінімум 150 мільярдаў. Таму, як бы, краіну, у якую ўклалі такія інвестыцыі, просто так не адпускаюць. Глядзіце, вот зараз адбылася такое, ну, мякка скажем, непаразуменне, калі, оказывается, па запрашэнні беларускага МІДа, МЗС у Беларусь прилятаў якраз прадстаўнік Францыі. І, в прынцыпе, каб самі французы не прагаварыліся, то пра гэта ніхто не ведаў. Беларусы ціхенька, як бы так, правялі сустрэчу і вырашылі, што у Францыі адна з ВЗ прагаварылася. Ну і, натуральна, расійскі МЗС захваляваўся, что это у вас там за вот такие вот перамовы, понимаете ли, это в обход нас. Ну и я б звязал вот в это же ланцужок, поставил одразу, глядите, спочатку СВР российский, служба знешней выведки, почала, як бы так, новую хвалю того, что Захад збираецца рабіць некую каляровую рэвалюцыю в Беларусі. Но як бы СВР мы уже привыкли, что они постоянно периодично, им же треба нечто агучивать. То они рассказывали про 3 дивизии, якія тут беглые формуюць.
Ну, то бок это нормальная для іх павестка, ім жа ж трэба грошы адпрацоўваць, да. А от заява Захарова, яна як бы так больш увагі ў гэтым плане, большую вагу з майго разумення мае. Захарова таксама заявіла пра это. Ну, яна сказала, Расія лічыць, што Захад спрабуе адарваць Беларусь ад Расіі, а Расія не збіраецца назіраць за гэтым, склаўшы рукі. Да. Яна таксама узгадывае пра каляровую рэвалюцыю, што мы не дапусцім. Ну, типа, это наше. Руки прочь. Да, от Сальвадора Альенда, это от кого заўгодна, тых, кто это. Ну, мы разумеем з вами, да. Это старый штамп, это руки прочь, да, это уже было в общем. Тым не менш, як бы так, Расія, разумеецца, тут небяспека існуе ў тым, што я, напрыклад, ацэньваючы падзеі, якія адбываліся тыдзень, два таму, пачынаючы ад моманту замены камандуючага сіл спецыяльных аперацый, на ягонае месца прыйшоў Рускамірскі. І я быў разглядаў, скажем так, ўсё ж таки спадзяваўся, што ў Беларусі ёсць тыя, для каго Беларусь дарагая. І я як бы так адносіў да гэтага клана, умоўна, Церцеля, як кіраўніка КДБ, да, што яны разумеюць, што ў выпадку аб'яднання з Расіяй яны там нікому не патрэбныя будуць. Да і тым больш у іх свая логіка, разумееш, тут яны богі, а ў Расіі такіх багоў як бы так да самого Хабаровска, да? Ну і другога, хто ў маім разуменні складае якраз вот гэты прабеларускі клан, я б сюды аднёс Віктора Лукашэнка. То бок ён таксама зацікаўлены ў захаванні, таму што, ну, не таму, што ён любіць Беларусь, а таму, што это ягоная дойная карова. Ягоная, а бацькі іхняя сямейная бізнес. То бок, вот, в прынцыпе, прабеларускі клан я ацэню вот такими вот основными, скажем так, персонамі. А прорасійскі это якраз это Вольфович, Карпенковы, з якімі ўжо Лукашенко нічого не можа зрабіць. То мы з вами адзначалі якраз, што была такая высокая верагоднасць таго, што калі навучанне ў абход мінаючы Хрэніна, Міністэрства абароны, калі сам Вольфович аддаваў каманду, ад імя, канешне, да, прэзідэнта, але ж тым не менш узнікала ўражанне, што якраз камандзіраў вялікіх беларускіх злучэнняў прывучаюць менавіта да непасрэднага кіравання ў гарызанталі якраз Вольфовичам. І это насцярожвала. А пасля таго, як вот сілы спецыяльных аперацый узначалі ў прынцыпе цяперашні, да, то я не чуў ніякіх, як бы так, про беларускіх сентыментаў пра гэтага чалавека ніхто нічого не гаворыць. Тут гаворыць, што это якраз узмацненне якраз клана, якраз от маскоўскага клана. І это кепска. Я нагадаю нашим слухачам, што я больш-менш так, это што называецца хелікоптер-вью, погляд з паверху вышэй, ацэньваў сітуацыю, што, глядзіце, калі до 2020 года, до пачатку пратэстаў у нас было прадстаўнікі ў Беларусі былі трох асноўных наратываў, то бок это нацыянальна арыентаваныя, большая частка это, конечно, умоўныя БССРаўскія, это вакол Лукашэнкі, ягоны электарат, ну і 5-7% это якраз рускамірскі. То вот якраз вот этими дзеяннямі, які беларускі, ну, умоўна, у косачках беларускі МУС праводзіць, як яны ў 2020 годзе тады пачалі хвалю рэпрэсію, так яны яе не завершылі да гэтага, больш таго яны падоўжылі тэрмін дзеяння, тэрмін даўнасці на вот эти артыкулы, па якіх яны забіралі па 2020 годзе. То бок яшчэ на 2 гады працягнулі. То бок яны і далей збіраюцца сажаць народ. То бок вот этой хвалі рэпрэсіі яны выцеснулі з Беларусі ад 700 тысяч, это самая сціплая ацэнка, до 2 мільёнаў народа. То бок вы разумееце, для вот той колькасці, у якой мы зараз ёсць, каля 9 мільёнаў, это, конечно, катастрафічна. Я нагадаю, што ў любой краіне пасіянары складаюць 4-5%. Но 4-5 у нашай сітуацыі нават каля 10 мільёнаў. Я нагадаю, калі Лукашенко прыйшоў, у нас было 10 мільёнаў. Это яшчэ до 2020 года, да. А адпаведна на сённяшні дзень
вот это самые БССРовские, неразумно подыгравши в Москве, вытеснули з Беларусі якраз асноўную частку самых актыўных носьбітаў беларускага нацыянальнага наратыва, і яны засталіся практычна сам на самому з гэтымі рускамірскімі. І от я уважліва стараюся назіраць за тым, я ўсё ж такі спадзяюся, да, што ў Беларусі ёсць тыя, прычым як бы так, людзі на сур'ёзных пасадах, якія ўсё ж такі здольныя захаваць Беларусь. І я вельмі перажываю, напрыклад, ну вот абсалютна шчыра, калі ўсё ж такі клан рускамірскіх ім удаецца расставіць сваіх людзей. Вот абсолютно недавно пришла информация, литерально днями, на то, что поставили человека кіраваць зараз. Я разумею, Сергей, про что вы кажете. Так, Да. прызначылі так, там, по-моему, намесніка 5 лютага па узгадненню з кіраўніком адміністрацыі на пасаду намесніка дырэктара, кіраўніка Інстытута прававых даследаванняў, назначаны Вадзім Павлов. Вы про гэта, так? Да, я про гэта, тому што, глядзіце, ён жа аматар Дугіна. То бок ён не саромеецца, ён цытуе этого Дугіна, ён як бы так захапляецца ягонымі гэтымі ідэямі. І я здзіўляюся таму, от куды уласна глядзіць той же Церцеля, ягонае ведомства, калі вот таких вот людей ставляют на, в принципе, такие ключевые посады, разумеете? Этот человек зараз будзе вызначаць як бы так лёс усіх юрыдычных дакументаў, якія рыхтуюцца, якія як бы карэктуюцца. То бок это гаворыць про тое, што ну вот калі вот такія персонажы будуць беларускай юрыспрудэнцыі, беларускія законы фармаваць, то яны будуць зусім не беларускія, нам няма чаго тады здзіўляцца. То бок я вот прызначэнне менавіта этого Павлова адночу менавіта да вот паразы якраз про беларускага клана, да. І што далей? Ну, прайграў пра беларускі клан. Не з тымі змагаюцца зараз, да, яны змагаюцца з так званымі змагарамі. Трэба было б думаць, конечно, пра дзяржаву. Ну, окей, мы на гэта паўплываць не можам. А далей што? Ну, вось перамог, ну, ці яшчэ не перамог расійскі клан. Глядзіце, вот тое, што заявіў расійскія СВР, тое, што падтрымала Захарова, тую ж тэму, што мы не дапусцім ніякай каляровай рэвалюцыі ў Беларусі, это гаворыць про тое, што яны зараз будуць жорстка прывязваць Беларусь, каб Беларусь уже не змагла выскачыць з іхняга карабліка. Да. Ці, у прынцыпе, фармаваць нейкі свой праект, які будуць называць і супердэмакратычны, які тут будзе падыгрываць да беларусам. То бок до 30-го года не мы адны з вами такія разумныя. Разумеем, што зноўку патэнцыял нацыі паднакопіцца. Зараз падрасло ўжо пакаленне, разумееце, от калі ў 20-м годзе выходзілі на пратэсты тыя, хто, ну, у прынцыпе, вырас у нармальных умовах. Збольшага, скажем так, іх сапраўды не краналі, іх не білі, не лупілі. Яны са здзіўленнем глядзелі і лічылі ўсіх маргіналамі тых, хто выходзіць на нейкія дэманстрацыі. Ну, і тым больш мы з вами памятаем, што пасля 10-го года недзе увесь беларускі рух, это нацыянальны ўнутры Беларусі пачаў чэзнуць. І то бок, ну, літаральна там былі пару соцень, калі выйдзе, это самае моцнае, што яны бачылі, да. А зараз, як бы так, до 30-м годзе ўжо, скажем так, актыўнымі выбаршчыкамі і, адпаведна, спадзяюся, тыя, хто будзе адстойваць свой выбар, будуць людзі, якія самі адсядзелі ў турмах, людзі, у якіх сваякі адсядзелі ў турмах. То бок, багата хто, што называецца, у межах аднаго рукапажацця, як бы так, людзі, якія пацярпелі ад гэтага рэжыму. Яны наўрад ці ім даруюць, это разумееце? То бок я разумею, што ў 30-м годзе беларусы, ну, для аналогіі я правяду прыклад украінскага майдану. То бок, глядзіце, 2003, ну, вот, калі першая Украіна пачынала, яны таксама мірныя пратэсты былі. Калі ў 14-м яны ўжо дараслі за 10 гадоў, то, як бы так, мы ўжо разумелі, што з турмы добравольна не выпускаюць. То я так разумею, і мы за это 10 гадоў нас уже падрыхтавалі, мы ўжо будзем разумець, што з турмы добравольна не выпускаюць. Ну, Сергей, мне падаецца, што ці варта параўноўваць ўсё ж такі Беларусь і Украіну, так крыху, па-першае, ва ўкраіне колькі ўжо змянілася прэзідэнтаў, у іх былі свабодныя выбары, дзе лічылі правільна галасы, а ў Беларусі, ну, у нас заўсёды і паўсюль гэта была цемра. Таму тут ці ёсць сэнс параўноўваць.
Я не апелюю на вот это самое, до украинского, я до сусветнага досведу апелюю, тое, што патэнцыял нацыі накапліваецца цягам 10-12 гадоў. Я да гэтага досведу. То бок прыклад Украіны я прывёў таму, што яна самая блізкая да нас і, у прынцыпе, тое, што адбывалася на нашых вачах. Паглядзіце на беларускія таксама. Ну, калі ў нас былі вот рэальныя пратэсты, яны таксама супадаюць вот з 10-гадовымі, прыкладна з 10-гадовымі цыкламі. Да. То бок не трэба тады чапляцца сапраўды да Украіны, вы маеце рацыю, але ж давайце на нас глядзець. То бок вяртаемся да думкі, што патэнцыял нацыі накопліваецца цягам от якраз гадоў 10. Таму до 30-го году Расія, я паўтаруся, ці будзе як бы так свой праект арганізоўваць, палітычны праект, каб зноўку, каб Беларусь не выскачыла. Ну, я думаю, што яна яго ўжо рыхтуе, калі шчыра. Таму што ўсе разумеюць пра вот 30-й год, да. Ну, ці прывязваць зараз Беларусь вельмі жорстка. Вот па цяперашняй абсалютна свежая інфармацыя, што 103-я Вітэбская ўжо знаходзіцца каля украінскай мяжы. Хто, што, навошта, ніхто нічого не ведае. Што это? Это просто украінцаў папалохаць, адцягнуць увагу з падачы расейцаў. До рэчы, з прыходам от новага, это камандуючы сіл спецыяльных аперацый, пастаянныя сталі РГшкі, разведгрупы 37-я і вот эта 38-я бригада, якая арганізуецца пад Гомелем, 4-я бригада ССО. Яны пастаянна перыядычна зараз курсуюць уздоўж мяжы. У іх там выхады на 3 сутак. То бок, разумееце, вот ці это новы начальнік так праяўляе сваю вот службовае рвенне, ці вот сапраўды нешта русакі задумалі. Сергей, все ж таки вы сказали про 30-й год, а мне цікава ваша думка. Лукашенко ўжо больш не будзе патрэбен у 30-м годзе Расіі? Яна будзе мяняць яго? Альбо якія варыянты, што вы думаеце? Я не думаю, я подтверждаю, в принципе, старую свою думку, что яшчэ адначасова з Назарбаевым расійскія аналітыкі давалі рэкамендацыю Лукашэнку зрабіць транзіт улады, адысці ад улады, таму што яны папярэджвалі, што стомленасць ад мардалі що аднога, що другога у тэлевізара, яна ўжо крытычная, што гэта можа прывесці якраз сацыяльным выбухам, які Расія не будзе вітаць. Таму вот у 20-м годзе ему удалося ўзяць пад кантроль, на жаль, гэты працэс. Ну, а мы бачым з вами, Назарбаев паслухаўся русакоў, як бы так пайшоў гэтым шляхам, зрабіў транзіт. Чым это закончылася для ягонага клану, для Лукашэнкі стала як бы так не вельмі прыемным сюрпрызам. То бок Лукашенко інтуітыўна адчуў, што не ўсё так проста, тут любого прыемніка, якога не паўстаў, усё роўна ён не будзе рабіць тое, што трэба. Ну, менавіта, да, Лукашенко. Таму ён же у 20-м годзе ў абмен на падтрымку Пуціна, ён абяцаў у 25-м не вылучацца. То бок у іх даўно была дамоўленасць пра тое, што ён ужо не патрэбны. Просто Лукашенко нахабна, ён же зрабіў тыя самыя інструменты, я нагадаю, што і Назарбаев сябе, назначыў сябе кіраўніком это всенародного собрания, да? Прычым это самае стварыўшы юрыдычны казус, калі яны прапісалі, што менавіта кіраўнік этого всенародного собрания, вышэйшы пасадовец у Беларусі, вышэйшы нават за прэзідэнта. Ну, а потым Лукашенко вырашыў як бы так не рызыкаваць і абняць абедзве пасады, адну і другую. То бок Маскве ён даўно ўжо не патрэбны. Ён зрабіў тое, што трэба для Масквы, ён фактычна знішчыў нацыянальную культуру, нацыянальную адукацыю. Все, што можна было па сцэнарыю, выціснуў вялікую масу за межы Беларусі. То бок нават ужо русакі жартуюць паміж сабой, калі вы хочаце ўбачыць, якой Расія стане цераз 5 гадоў, паглядзіце на сённяшнюю Беларусь. То бок яны ўсе разумеюць, што тут Масква стаўляе, мы як такі невялічкая пясочніца, дзе Масква стаўляе свае сацыяльныя эксперыменты. Вот этому Лукашенко было выгоднее. А ў 30-м годзе, слухайце, гледзячы на ўсё, Лукашенко падыдзе до 30-го году, ну, скажем, мягка, ці ён дажыве, это раз. По-другое, глядзіце, вот по той інфармацыі, якая нават зараз ёсць, это калі вот Лукашенко праводзіць нараду, ягоныя чыноўнікі як бы лебязяць там перад ім і слухаюцца вот паказова любого
слова Лукашэнкі, там это записываюць у нейкія шытачкі эту бяслуздзіцу часам. А як толькі эта відэакамера спыняецца, то размова ўжо ідзе абсалютна ў іншым тоне. Лукашенко пачынае лебезіць перад імі. Лукашенко пачынае расказваць, што вы ж глядзіце, вот тут без мяне вас придут эти БЧБшники, переветривают. Поэтому держитесь за меня, вот только со мной вы еще сможете, да, как-то выжить, а то вот без меня то все кранты. Бок это уже абсолютно не той Лукашенко, який быў яшчэ, скажем так, 5 гадоў до 20-го года, 15. Нема уже ні сілы, ні энергії, нічого нема, разумееце? Тому я не ўпэўнены, што до 30-го года я ўвогуле асцерагаюся, што сямейка як бы так не здарма яны там усё мітусяцца паміж это самае Абу-Дабі і Аману. То бок нешта яны перавозяць там свае хаваюць это капіталы чарговы раз, яшчэ нешта. То бок я асцерагаюся, каб сямейка ўвогуле не села на летачок, а не кінула Беларусь, не зляцела туды. Ну што ж, паважаныя гледачы, нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, таму калі у вас ёсць пытанні да Сергея, калі ласка, пішыце іх у чаце пад гэтым відэа, самае цікавае абавязкова агучу. Сергей, вось з'явіліся здымкі спадарожнікавыя, якія зафіксавалі імаверныя машыны комплексу Арэшнік пад Крычавам. Ці ёсць у вас інфармацыя на гэты конт? Мы даволі часта пра гэта кажам, але вось гэта новая інфармацыя. Можа, вы можаце гэта як пацвердзіць альбо абвергнуць? І ён зноўку такі не фіксуецца да камандна-штабныя машыны. А дзе ракеты самі? Ракет няма. Ну, яна ж не зафіксавана. Больш таго, я чарговы раз гавару пра тое, што это для России не прынцыпова, таму што это Крычаў 6, ён знаходзіцца колькі кіlometrаў, там менш за 10 кіlometrаў ад расійскай мяжы. То бок ён паляціць з таго боку мяжы ці з гэтага боку мяжы. Для России прынцыпова толькі заморзаць Беларусь, все. Таму і дай Бог, калі яго пакуль што няма, то хай і не будзе. Таксама да канца гэтага года Лукашенко хоча бачыць у Беларусі ўласную вытворчасць артылерыйскіх снарадаў. Ён такую задачу паставіў на нарадзе. І, Сергей, для каго гэтыя снарады прызначаны? Для ўласнай арміі альбо для экспарту Расіі? І гэта такі крок больш як бы угадзіць Расіі, каб на сваёй тэрыторыі вырабляць для яе снарады, каб яна далей працягвала гэту страшную вайну. Вот ведаеце, я трошку здзіўляюсь, вот калі ва ўкраіне, напрыклад, дзе адпрацоўваюць усе это новыя тэхналогіі, вайна як бы так абсалютна новая. Вот у іх ідзе дыскусія паміж сабой, што лепей, больш ФПВ-шак вырабляць, маленькіх гэтых дрончыкаў, ці ўсё ж такі схіліцца ў бок якраз гэтых вялікіх типа вампіра, шматразовых у тым ліку, да. А Лукашенко, по-моему, так бы жыве вот ці то не савецкім часам, ці што. Ну і відаць такое ж атачэнне ягонае, да? Я б расцаніў той загад, які ён даў. Ну, па-перш за ўсё, глядзіце. Ракету ён даўно даў каманду вырабіць сваю ракету. Узгадайце, калі Паланез это быў азербайджанскі заказ, які беларусы зрабілі разам з кітайцамі. Ну, як разам з кітайцамі? Беларуская там, як звычайна, там толькі это колавая база сама МЗКТшная, і ўсё. Усё астатняе, што сістэма навядзення, што ракета сама ўсё кітайская. І Лукашенко тады ўжо паставіў задачу зрабіць сваю. Я так разумею, што якраз у Слуцку і ёсць прадпрыемства, якое, в прынцыпе, займалася гэтымі ракетамі. Потым глядзіце далей. Калі беларускі военпрам патрапіў пад санкцыі, то беларусы зрабілі дастаткова бюджэтную, не ведаю па характарыстыках, таму што як бы так не ведаю, наколькі яна параўнальна з якім-небудзь тамагаўкам, там ці яшчэ з чым-небудзь. Але ж нават роўна тое, што бы вырабляў беларускі военпром, раптам на выставе в Абу-Дабі усплывае вот тая самая прадукцыя, якая нават знешне абсалютна ідэнтычная, ужо як ад вытворцы нейкая арабская. То бок відавочна, што Віктор Лукашенко як бы так вынес гэты бізнес, відаць, туды ў тым ліку. І ўсе гэты напрацоўкі якраз беларускага военпрома ён як бы так забірае. То бок это гаворыць пра тое, што сямейка асядлала ў тым ліку бізнес зброі. Ён зараз як бы так вельмі выгодны, таму што, глядзіце, Расія губляе частку рынка, таму што ў Расіі як бы так свайго не хапае часам.
Таму як бы беларусы, у прынцыпе, ну, знаходзяцца там, дзе выходзіць Расія, туды заходзіць Беларусь. Я не ведаю, наколькі это па дамоўленасці, не па дамоўленасці. Тут можа быць свая логіка, таму што русакі лепш аддалі бы саюзнічкам, разумеючы, што калі яны зноўку зойдуць на рынок, то як бы так беларусаў ім не цяжка будзе выціснуць адтуль. Ці ўсё ж таки это Лукашэнкава ініцыятыва, ён сам так лезе актыўна. Так вот, з гэтымі тое, што зараз яны далі каманду, ну, снарады 152, 122 калібра. Глядзіце, пытанне ў тым, што ў нас няма пораху свайго. Асноўная вытворчасць пораху менавіта была засяроджана ў Савецкім Саюзе якраз на Расіі. І ў нас яго як няма, так і не было. Ні ТНТ, ні гексагену, у нас нічого не вырабляецца. Я нагадаю, у прынцыпе, на снарад 152 калібру, ну, трэба недзе это самае мінімум 12 кіло ТНТ. У нас няма яго свайго. Ну, адпаведна, хто будзе пастаўшчыком і для каго это робіцца? Хутчэй за ўсё, Лукашенко наглядзеўся на карэйскую, на КНДР, паглядзеў, колькі снарадаў яны пастаўляюць Расіі, і то бок вырашыў, што вот мы ладзім бізнес і прадаем як бы так у Расіі, таму што ён разумее, што Расія ніколі не спыніцца. Я сумняваюся ўсё ж такі, што ён спадзяецца, што ён будзе з кімсьці ваяваць і што ім якраз спатрэбяцца свае расходнікі. Ён там таксама пачаў расказваць пра патронную вытворчасць, але ж, ну, слухайце, набоі ў нас стаялі лініі яшчэ пры Савецкім Саюзе. Нават ніколі не падумаеце, над камунаркай быў это самы адзін закрыты паверх верхні, дзе была закансервавана якраз лінія па вырабу якраз набояў. Да. Так што вот, калі б это раптам якія-небудзь ворагі ударылі па камунаркі, то яны не па цукерках білі, да. Тому що, я думаю, яны таксама ведаюць эту інфармацыю, да. Так што, відаць, яны ўсё ж такі адладзілі туда савецкую лінію, ну, але ж зноўку такі бездымны порах дзе браць, это толькі ці Расія, ці Кітай. Была інфармацыя, што зараз русакі стаўляюць ужо это самае абсталяванне на базе Гродназота, пра это самае паставіць яшчэ одну лінію па вырабу это самае мячнай селітры. Ну, але ж аміятавая мячная селітра, яна можа быць скарыстана як бы так у мэтах выбуховых, але ж это не той маштаб, это не тая сіла. Даўно ўжо ТНТ і даўно ўжо як бы гексаген, это значна больш на парадкі мацнейшае. Таму як бы проста скарыстоўваць аміячную селітру ў якасці менавіта, скажем так, начинкі для снарядаў так не работае. Так што, паўтаруся, хутчэй за ўсё, это будзе сумесная вытворчасць, ці русакі, ці кітайцы будуць пастаўляць менавіта як бы самое выбуховае для беларускіх снарадаў. Сергей, давайте перейдем до пытання гледачоў. Некалькі ёсць пытаннячкаў. Сергей, ці будуць ЗША разваліваць Іран, і чаму яны не баяцца развалу Ірана, але баяцца развалу Расіі? Слухайте, а вы ведаеце, я вот толькі як бы так сёння з сябрамі украінцамі гаварыў, а яны гавораць, яны нават больш баяцца, амерыканцы баяцца нават не ядзернай зброі, а хімічнай. Таму што калі за ядзернай зброі хаця б пасля Савецкага Саюзу як бы хаця б трошку адсочвалі, ну, але ж з другого боку, глядзіце, калі вагнера падыходзілі да Варонежа, яны ж то самае падышлі там блізка да нейкай базы, дзе захоўвалася эта ядерная зброя, то там, ну, я не ведаю, наколькі это праўдзівая інфармацыя. Тут пагаворваюць, што нават той штат афіцэраў і як бы так гэтых вольнанаёмных, якія абслугоўвалі, што нават яны ўжо як бы так згубілі там коды і паролі, я не ведаю, праўда это, неправда, што яны самі ўжо не маюць доступу туды. То бок, ну, я абсалютна не здзіўлюся, таму што, слухайце, я сам калісьці служыў яшчэ лейтенантам як бы ў Забайкалі, я бачыў, якім там стане ўсё это адбывалася. Побач у нас якраз стаялі РВСН, стратэгіі стаялі, стратэгічныя ракеты. Я бачу, як там это абслугоўвалася, таму я абсалютна не здзіўлены. То вяртаюся да думкі, якраз от Злучаныя Штаты, усе астатнія больш баяцца хімічнай зброі, якая была пры Савецкім Саюзе, і ж было нароблена шалёная колькасці, прычым настолькі размаітай рознай. Ну і ніхто не ведае, які лёс пасцігне пры, скажем так, развале Расіі менавіта вот гэты аспект, менавіта хімічную зброю. Яшчэ пра, скажем так,
Одну з вашых любімых жанчын пытанне, Сергей. Ці будзе толк ад паездкі Ціхановскай ва ўкраіну? Ух ты, ну, я калі шчыра здзіўлены. Я калі шчыра здзіўлены, таму што ну, я ўжо агучваў эту інфармацыю не раз, тое, што, напрыклад, генерал украінскай контрразведкі, якому мне няма падстаў не давяраць, ён заўсёды кпіў, як бы так, ну, звяртаючы увагу на праект Ціхановскіх увогуле, сям'і Ціхановскіх. Вот ён заўсёды это жартаваў так. Для нас, кажу, толькі адно пытанне. Москва ініцыявала Сергея Ціхановскага, а потым ваша КДБ подхапіла гэты праект і зрабіла Ціхановскую, ці это адначасова адразу быў сумесны праект ФСБ з КГБ. То бок, разумееце, я заходжу вот з этой вот, ну, мне няма падставы не давяраць этому чалавеку, кампетэнтнасці этого чалавека. Таму я шчыра быў здзіўлены, калі ўсё ж таки адбылася эта сустрэча. Да, я там бачу некалькі паведамленняў, праскоквала, што это, што называецца, туалетная дыпламатыя, калі яны подлавілі, ведаючы, дзе Зеленскі спыніўся, подлавілі яго, як бы так, у гэтым гатэлі, да. Ну, але ж я не ведаю, это так ці не так. Я лічу, што да, вот это атачэнне Ціхановскай, асабліва вот, былыя супрацоўнікі беларускай МЗС, які зараз вот на гэты бізнес-праекце і работаюць, яны, в прынцыпе, дастаткова таленавітыя, яны малайцы ў гэтым плане, яны сапраўды арганізуюць багата сустрэч, яны рупяцца, да. Ну, але ж, глядзіце, а сэнсу з таго? Вот багата сустрэч, багата селфі. А што для Беларусі памянялася? Вот яны зараз у тым ліку, вот Баркоўскі там прыводзіць у сябе, філосаф, да, Баркоўскі, які з атачэння Ціхановскай, што типа вот у шахматы трэба гуляць, а вот калі не Ціхановская, то хто ж будзе сустракацца з кіраўнікамі як бы краін свету? Ну да, добра, сустрэліся, а далей-то што? Што для Беларусі змянілася з гэтага? Нічого, да? Таму я вот шчыра, я ні на што не спадзяюся. Я як бы так абсолютно здзіўлены тым, што сустрэча ўсё-таки Зеленскага адбылася з Ціхановскай. То бок, відаць, это самае, перасталі слухаць апінію тых вот спецслужб, якія, ну, былі на этапе 20-22 года, да? То бок, мы бачым, што Ермак змяніўся, відаць, я не ведаю, хто там лабіруе, як бы так, ну, вот праект Ціхановскай. Але ж, ну, бегаюць, шумяць, як бы радасныя, да, сустрэча адбылася. А што ў Беларусі? Што Беларусь ад гэтага? То бок у мяне не выклікае это ніякае натхнення. Я наадварот лічу, што нам трэба ўжо пазбыцца, таму што, ну, у нас две пробкі зараз. Вот у беларусаў это Лукашенко і Ціхановская. Ну, не будзе з гэтага праекту нічога. Тут, скажем так, паважаны мною, ну, назову шчыра, прототип штучнага інтэлекту, Владимир Маскевич, я шчыра яму это ў вочы гавару, ты да мяне прототип штучнага інтэлекту. То вот ён актыўна абмяркоўвае, ён расказвае, што типа, ну вот не шанаваць Ціхановскую, толькі вот дурні так лет робяць. А мне хочется запытацца, Владимир, а вот я разумею, что интуиция это не з мозга, интуиция это парафія душы. То бок, калі вы не карыстаецеся, даруйце, вот штучны інтэлект это по сутнасці і ёсць чалавек без сэрца, разумееце? Калі няма у вас інтуіцыі, вы не адчуваеце, што это праект правальны, што ён ні да чога не прывядзе, што просто будуць змарнаваныя вот этой магчымасці. Я дослухайце, ва Украине я часто чую это самое, и от беларуса я часто чую, что проект Ціхановская это просто проект створаны для перацягвання уваги і фінансаў менавіта на сябе, і ад гэтага нічого не будзе для Беларусі, все. І на жаль, у прынцыпе, я змушаны пагадзіцца з гэтымі словамі. Таму я ў это не лезу, я ў этом не захапляюся. Адзінае, што ведаеце, што мяне парадавала, я, по-моему, про это ўжо гаварыў, тое, што, напрыклад, Дэлфі, літоўская інфармацыйная агенцыя, яна акрэсліла это так, што сабраліся кіраўнікі якраз дзяржаў Балта-Чарнаморскага саюзу, Міжмор'я, ну, як хочаце, называйце это праект. А вот это мяне пацешыла, да. Таму што усе міжморскія канферэнцыі, на жаль, адбываліся на розных узроўнях, і, на жаль, яны ўсе адбываліся без Беларусі.
А что такое, як бы так, Балто-Чорноморский союз без Беларуси? Это вялізная дзюрка, якую трэба запаўняць. Без нас ніяк. Так без нас, слухайте, без нас нават вот Рэч Паспалітая, давайте будем шчырамі. Поляки с украинцами ніколі б паміж собой не сышлись. Вот з этим вот гонором, это, что одни, что другие, то вот якраз, по-моему, мы, якраз белорусы літвіны, выступали тым клеем, які ўсё ж таки дэмпфіраваў, скажем так, вибрации одних и других, поляков и украинцев, да. То бок я упевнен, что без нас вот такой союз немагчымы. И вот это меня порадовала, такая подача, что вот как раз собрались, як бы так, уявные и не вельмі, як бы так, кіраўнікі дзяржаў, якія, як бы так, менавіта у перспектыве могуць скласці эту самую Балто-Чорноморскую ось. Я лічу, што нягледзячы на тое, што зараз для нас, для цяперашняй Беларусі это недасягальна, але ж як альтэрнатыва менавіта вот рускаму свету для нас заўсёды геастратэгічна мы мусім для сябе паставіць маяк, што мы ідзем у міжмор'е. Наша гістарычную сям'ю народаў мы мусім вярнуцца. У этом наша перспектыва. Сергей, у России полностью заблоковали WhatsApp, и зараз блокуют Telegram. Там уже пишут, что и поведомления не доходят, и видео не пересылается, ничего. І вось Starlink таксама адключылі, так, некалькі тыдняў таму. Як вось усе гэтыя блакіроўкі паўплываюць на ход вайны? Бо таксама ось я глядзеў гэтых расійскіх ваенкораў зэтаўскіх, яны кажуць, што ну Telegram гэта быў як бы амаль што ці не адзіны сродак сувязі. А цяпер, калі Telegram таксама вельмі марудна працуе, што іх увогуле сувязі зараз не будзе. Як гэта паўплывае, дзеля чаго гэта робіцца, калі яны самі сабе вось як робяць? Ну, я узгадываю, як украинцы ходили вот так вот 14-м, это самое, годе по Яндекс.Картах. Так что было и такое, но у русакоў зараз Starlink вырубілі, то бок яны зразумелі, што грошы, якія выдзялялі там на свой чубурнет, як яны там яго называлі, што грошы просто распілены, раскрадзены, што няма альтэрнатывы Starlink, да. Ну, а то, что они пачалі адключаць, яны масава, вы ж бачыце, YouTube адключылі, ввогуле выкінулі нават з рэестраў з усіх. То бок Расія ідзе да таго, што яна замыкаецца сваім жалезным занавесам. Яна хоча закрыцца, каб унутры ніякай інфармацыі звонку не поступала. Это гаворыць пра тое, што Расія збіраецца рабіць нейкія непапулярныя меры з майго разумення. То бок ці яны ўсё ж такі аб'явяць татальную мобілізацыю? Я не первый раз говорю, что Путин не збираецца заканчивать войну. Вот глядячи по всем по тем, что отбывается, но вот этот оптимизм, что Россия лясне экономикой, вот тады яны там сами подымутся свергнуть Путина, сумневаюсь. Я ўсё ж таки разумею, что там дастаткова разумные тыя, якія в Москве называют себе эффективными менеджерами, то бок для себя яны разумные. Яны разумеюць, што крый Божа вот это 1 200 000, якія зараз задзейнічаны на фронте, якія пераступілі цераз страх смерти сваёй, чужой, то бок людзі, якія пераступілі цераз кроў, што вярнуўшыся ў Расію назад, што яны змогуць іх інтэграваць. Яны цудоўна разумеюць, што не змогуць, што якраз вот это людзі і стануць якраз тымі пасіянарыямі, якія паўтораць у России падзеі 1917-18 года. Яно 100 гадоў уже назад такое было. И яны это пролічвалі, яны цудоўна это разумелі, чаму яны пастараліся якраз сваіх пасіянарыяў пакласці ў эту Донецкую землю, Луганскую землю, для того, каб абы вот Россия ж заўсёды жыве нейкай вонкавай задачай. То бок яны разумеюць, што крый Божа этому народу даць магчымасць задумацца, што ж у нас все херово так. Я перапрашаю за прамату. Таму яны ўвесь час шукаюць вонкавую задачу. Вонкавая экспансія. Это тое, што аб'ядноўвае вот это розныя народы, па-перш за ўсё. Вот што блізкага, даруйце, у крывіча ў Смаленску і, напрыклад, чеченца, чебурата дзе-небудзь ва Улан-Удэ. Што іх аб'ядноўвае, акрамя расійскага рубля? Нічога. Да? Ні ідэалогіі агульнай, нічога. То бок да, нейкая там это величие некой России, но все это, слухайте. Как только это троху ослабнет, то я так разумею, что яны ж не здарма этого Кадырова так тягнуть. Пагаджаюцца на тое, что
я не ведаю, гледзячы на это Адама Кадырова глядзіш, ну, слухайце, я б пасаромеўся на месцы ягонага бацькі. Ну, вот такого вот, ну, не вельмі толковага, разумнага чалавека цягнуць увогуле ва ўладу. А бачыце, нават расійскія спецслужбы, расійская дзяржаўная машына хвалюецца, што як это ж вот, каб сямейка Кадыровых не страціла менавіта кантроль над Чечнёй. То бок это ўсё гаворыць пра тое, што ўсё это трымаецца пакуль што на вот нейкіх асабістых, скажем так, нават не кантактах, а зацікаўленасцях, разуменнях. Як бы так пралічылі чалавека, зразумелі, кантралююць яго, тады яго можна ставіць кіраўніком. Але ж яны не знаходзяць такога болей. Я не здзіўлюся, у Маскве ўжо давно ставляць пытанне, што Чечня, напрыклад, пры тым, што дэкларуе пастаянна вернасць Пуціну, насамрэч яны цудоўна разумеюць, што ўсе гэтыя батальёны, якія падрыхтаваны, яны пры змене сітуацыі, што яны проста плюнуць на тую Расію, яны займуцца сваёй будаўніцтвам сваёй дзяржавы. І ў Расіі багата такіх анклаваў, багата такіх рэгіёнаў. Ну, магчыма, гэта так. Сергей, ну што ж, напрыканцы давайте пра добрую навіну, цудоўную падзею. Мне падаецца, што ў Беларусі ўжо вырашылі ўсе праблемы, няма ні эканамічных, ніякіх праблем. І вось 23 лютага ў Беларусі запускаецца новы тэлеканал. Вось, вайсковы. Там ён будзе, па-моему, на 12-й кнопцы, і там будуць у эфіры кіно і патрыятычны контент. Сергей, чакаем 23 лютага і ўключаем 12-ю кнопачку, будзем глядзець? Ну вот это яшчэ адзін крок да мілітарызацыі Беларусі. Колькі Карпенкоў напладзіў гэтых сваіх ОСН, гэтых атрадаў, колькі ён уже на патрыятычных. Ну, все то, что это счастье будут показывать по этому телеканале как раз фильмы про вот эту перемогу 41-45, нет, 39-45, да? Я нагадаю, мой дед, это самый партизан, он был начальником партизанского аэродрома у ўсходняй Беларусі. Ён памёр у 74-м, я ни разу не бачу, каб дед ходил на парад перемоги. Вот ён шчыра казаў, я бачу, як яно насамрэч было, я не бачу, что тут святкаваць, разумееш? Ну, а датычна, як бы так, ну да, будзе это самачарговы канал, дзе весь это ура-патрыятызм. Наўрад ці хто-небудзь раскажа, напрыклад, про тое, што 2 лютага у 105-м батальёне сіл немедленного реагирования 11-й бригады Слонімя згарэла две БМПшки разом з баявым, як бы так, з полным БК. Ну, про это же не раскажуць, да? Ну, падрабязней, і што там, выбухнула, не? Усе войскі, усе пра гэта ведаюць, усе як бы так паміж сабой абмяркоўваюць. Ну, але ж, ну, слухайце, ну, все з разуменнем, таму што разумеюць, што тэхніка старая. Ну, зараз на марозе спрабавалі яе завесці, ну, вот перастараліся трошку. Ну, это ж по каналу не пакажуць, нам жа ж будуць рапартаваць у стылі гэтых савецкіх, як бы так, ну, будзе у нас по цивільных каналах чарговыя барацьба за ураджай, дзе будуць паказваць, як мы павялічылі ўдоі. Ну, а на этом канале будуць, як бы так, ну, пра свае ўдоі расказваць. Там же ж, правда, ніхто не збіраецца гаварыць. Ну, на то ён і патрыятычны, у іх разуменні. Да, на то ён патрыятычны. Добра, дзякуй, Сергей, за размову. Сустрэнемся, спадзяюся, праз тыдзень, наступны чацвер у 21:00 па Менску. Дзякуй яшчэ раз за эфір. Гонар і годнасць. Прый. Паважаныя гледачы, я нагадаю, што сёння з намі на прамой сувязі быў заснавальнік Белага легіёна Сергей Бульба. Падабаечка, падпісвайцеся на канал, калі для вас гэта бяспечна. Калі вы ў Беларусі, гэтага не рабіце. Проста паглядзіце. Ну што ж, да сустрэчы, перажыце сябе. Жыве Беларусь!